Привітання! Добрый день, мои молодшие сябры. Привітання усім. Як настрой? Выдатна. І ў мяне. Малайцы. А што так? Бо на дворы 8, а яна дорыць нам шмат радасных падзей. Гэта і свята ведаў з белымі паветранымі бантикамі, шчаслівымі усмешкамі дзяцей і першым званком. І прафесійнае свята Дзень настаўніка. Вересня вы нас сустрэнеце позіркам строгім на школьным парозе, добрай усмешкай і мудрымі словамі нашы настаўнікі. Зноў павядзеце нелёгкай дарогай, з вашай падтрымкай і дапамогай мы авалодаем новымі ведамі. Нашы настаўнікі, нашы настаўнікі, з удзячнасцю, з павагай і радасцю спяваем мы песню для вас. Зменяцца рытмы модных мелодый, іх вашы трывогі, нашы прыгоды, рэха мінулых гадоў назаўсёды. Нашы настаўнікі, так нечакана апошні званок нас павядзе на апошні урок, і развітацца прыходзяць да нас нашы настаўнікі. Нашы настаўнікі, з удзячнасцю, з павагай і радасцю спяваем мы песню для вас. Складацца умовы па-рознаму, але зразумець і дзяцей, і дарослых нам дапамогуць, параюць, падкажуць нашы настаўнікі. 5 кастрычніка 1966 года Париж. Проводится спецыяльная міжурадавая канферэнцыя аб статусе настаўнікаў. Канферэнцыя скіравана на абмеркаванне праблем супрацоўнікаў сферы адукацыі на нацыянальным і сусветным узроўнях. У выніку прадстаўнікі ЮНЕСКО і міжнароднай арганізацыі працы падпісваюць першы міжнародны дакумент, які акрэсліваў умовы працы настаўнікаў, рэкамендацыі наконт статусу настаўнікаў. У ім замацоўваюцца правы і абавязкі педагогаў. Афіцыйна святкаваць Дзень настаўніка 5 кастрычніка была прысвечана ЮНЕСКО ў 1994 годзе. Гэта свята ўвайшло ў кола міжнародных і сусветных дзён АГАН. Я ведаю, што кітайскія настаўнікі святкуюць сваё прафесійнае свята 10 верасня. А я ведаю, што аргентынскія педагогі адзначаюць сваё свята на дзень пазней, чым іх калегі з Кітая. 11-й вераснёўскі дзень заўсёды выхадны. 14 кастрычніка выхадны і святочны дзень у польскіх настаўнікаў. У Бразіліі дзень настаўніка выпадае на 15 кастрычніка. А я ведаю, што Дзень настаўніка у большым 100 краін свету прыпадае на 5 кастрычніка. Менавіта ў Беларусі сваё прафесійнае свята настаўнікі адзначаюць у першую нядзелю кастрычніка. У сённяшні святочны дзень вам, настаўнікам нашай школы, Наша шанаванне І ў любові шчырае прызнанне. Я не забуду ніколі сшыткі, пеналы, буквар, першыя радасці ў школе, першая настаўніца твар. збірае восень плён багаты, куды ні глянь, рабін кастры. Кастрычнік – гэта ваша свята і ў сэрцы, і ў календары. Яшчэ з часін адвечных, даўніх, які б яму не выпаў лёс.
да вучняў ідучы, настаўнік з сабой у сэрцы сонца нёс. Яно ж, рассыпаўшы як зерні, сваю святлыню, сваю любоў, у душах сеяла праменні, крылатых ведаў, родных слоў. Трэба многа ўсім вучыцца. Трэба многа ведаў мець. Можна свету таемніц только з імі зразумець. Закончим класс, мой любимый наставник, в лучах доброня и спокой. А мы, задающие дыхание, затем глядим за тобой. Проверил домашнюю працу і новую тему ти нам задав. А самое важное, любой спогаду ты кожному подаровал. А розпач не маеш права, хаваеш слабасць і стол. Твоя нелёгкая справа жыццё адкрываць другу. Любові навучыць адданай, дароднай, пявучай мовы, што з песней жытоў саткана, са звону гусляў вясновых. Любові да роднага краю, да песень і казак матулі, сівых курганоў лягаю, дзе мудрыя продкі паснулі. У працы не маеш права, На роспач, На слабасць, на стол. твая пачэсная справа. жыццё адкрываць другому. З днем наставника віншуєм, руки ваші ми цілуєм. Тыя, што дапамаглі стаць дарослым у жыцці. Хочем вам пожадать только счастье отшивать. Каб былі стальней звязкі і ў жыцці, каб толькі казкі. Мабыць, крыўды шмат было. Ви пробачте і на зло, вельми моцно любим вас. Сподіваемся и на нас.
Настаўнік, што ім стоіць, скажаш? Вучы сабе, ды і ўсё тут. Але ніколі не пазнаеш ты дзіцячы боль у кроплю пакут. Каб захацеў, не апісаў сваю павагу да людзей, што на сябе бяруць такое вучыць, выхоўваць дзяцей. Як не настаўнік, то хто скажа, як навучыцца паважаць, любіць, ахвяраваць чым-небудзь, няўдачы ўсе перамагаць. Ды і наогул, хто ж навучыць цябе, як чалавекам стаць, як сябру пажадаць здароўя, бацькоў час дрэнны падтрымаць. Дадатак да ўсяго да гэтага зраблю малое адкрыццё. Настаўнік гэта не на год, настаўнік на ўсё жыццё. Дорогие наши наставники! У дзень прафесійнага свята прыміце самыя лепшыя пажаданні ад усіх вучняў школы. Няхай ветлівая усмешка не сыходзіць з вашых вуснаў. Нехай добрый настрой трымаецца увесь дзень. Няхай цёплыя словы, удзячнасць ад вашых вучняў адтуляюць вас заўсёды. Няхай светлыя промні вашых добрых і справядлівых вачэй вернуцца вам шчырымі імгненнямі задавальнення ад настаўніцкай працы.